Людзі, я вас вітаю. З такімі людзьмі у нас усё будзе файна. У нас усё будзе добра. У нас будзе такая краіна, пра якую мы марым. Орлоў маме пазваніў ўжо. Мама. Спадар Азарунак. Закон бумеранга ніхто не адмяняў. Няма чаго здзіўляцца. Калі вы сабе дазваляеце называць іншых фашыстамі, то будзьце гатовы, што і вас таксама назавуць фашыстам. Жудзіна я сядзела разам з Кацей Бахвалавай. Это, ну, цудоўны, абсалютна светлы чалавек, вельмі пры гэтым моцны. Я просто дзіўлюся, наколькі ў такой вот крохкай дзяўчыне столькі ўнутранай моцы, столькі непахільнасці, столькі цвёрдасці. Мне гэтага не хапіла, канешне. Сапраўды. Але я назову вас Волечка. Дзень Волі, дарагая. Маё свята. Тут у Пішчалаўскім замку я пазнаёмілася з Ксеніяй Сармалот, якая прыцягваецца да адказнасці за арганізацыю студэнцкіх акцый. Маладая абсалютна дзяўчынка, крохкая, цудоўная, мяккая, далікатная, і пры гэтым я захапляюся іхняй ўнутранай эмоцыі. Это, ну, просто шчасце, што мне давялося пазнаёміцца з такімі людзьмі. Орлоў маме пазваніў ўжо. Мама ведае, прылетае. Трымай на свабодзе. Волечка, на поўны. Слава тебе.